Звароты па асабістых пытаннях і прапановы па ўдасканальванні законодаўства. На Гомельшыні працягваецца правядзенне грамадскіх прыёмных. Нашы корэспандэнты пацікавіліся, які пытанні былі агучаны падчас прыёму старшынёў камітэта па архітэктуры і будаўніцтве Дмітрыем Гайкевішам. На працягу гадзіны прамая тэлефонная лінія, потым прыём грамадзян. У абласным выканаўчым камітэце грамадскія прыёмныя працуюць па аўторках і чацвяргах. Пасля заканчэння работы Дмітрый Гайкевіч падвядзе вынікі. Большасць зваротаў на гэты раз тычылася асабістых праблем жыхароў рэгіёна. Нехта не можа падзяліць тэрыторыю з суседам, нехта супраць зносу індывідуальнага жылля дзеля будаўніцтва шматпавярховак. Дарэчы, што тычыцца выканання жыллёвай праграмы, то сёлета на Гомельшчыне запланаванае будзе выканана ў поўным аб'ёме. Пры гэтым асаблівую ўвагу надалі шматдзетным. Кватэры ці індывідуальныя дамы атрымаюць больш як 2000 сем'яў, што недзе на 15% больш, чым прадугледжвалася на пачатку года. Апрача таго, у абласным камітэце па архітэктуры і будаўніцтве падрыхтавалі прапановы па ўнясенні змяненняў у заканадаўчую базу па павелічэнні аб'ёму крэдытавання гэтай катэгорыі насельніцтва. Многадзетная сям'я, если она стала на очередь, мы в течение года должны ей дать возможность построить жилье. То есть или включиться в какое-то строительство, или же купить какой-то дом. Там, да? То есть, скажет, удовлетворить требования, которые у них есть. Поэтому мы хотели бы увеличить стоимость кредитования 1 квадратного метра, чтобы, скажем так, нашим людям меньше нужно доплачивать собственные средства. Вот это, ну, с такой просьбой мы сейчас как бы обращаемся в министерство, Совмин. Ну, это не только наша область, это, в принципе, все области, потому что мы в одинаковых условиях находимся. Дмитрий Гайкевич обещает, по каждому звороте обовязково будут приняты меры. При необходимости до людей приедут специалисты. Жихарка дома номер 5 по улице Катуніна у Гомелі скардзіцца на якость проведенного ремонта. Але еще больше претензий у яе до работы адремонтованого теплового вузла. Новое обсталяванне, которое там установили, у литеральном сенсе слова не дає жанчыне спокою. Голод его работы чутный по всем доме. У подвал пошла за картошкой. Они так гудят, что невозможно. Весь дом. Это не только. 6 подъездов и везде гудят. Я гипертоник, инсультник. И еще это самое, сахарный диабет. Так где? Тут позвоночник, то ноги болят, намажешься. Только думаешь, ну лягу. Да где? Лежишь и слушаешь, что это вот гудить. Что это? Падчас прыёму жанчына расказвае аб сваёй праблеме. Дмітрый Гайкевіч прымае рашэнне. На наступным тыдні да яе прыедзе камісія, у састаў якой будуць уключаны прадстаўнікі падрадчыка, жыллёва-камунальнай гаспадаркі і праекціроўшчыкі. Алексей Цюроў, Ольга Канавалова, Яўген Макеенка, Тэлерадыёкампанія Гомель.